У Беларусі 21 гадзіна на Белсаце аб'ектыў. Асноўныя навіны гэтай суботы. Цяпер група падтрымкі Беларусі і ў верхняй палаце Кангрэсу ЗША. Кокус стварылі сенатары і дэмакратычнай, і рэспубліканскай партыяў. Ганаруся тым, што адкрываю сёння кокус «Свабодная Беларусь» сенатарам Уікерам і двухпартыйнай групай сенатараў, каб данесці да міжнароднай супольнасці, што ЗША падтрымліваюць беларускі народ у яго рашучасці пабудаваць дэмакратычную будучыню. У групу ўвайшлі 9 сенатараў. Джин Шагін, прадстаўніцы дэмакратаў. Роджер Уікер, другі па ўплывовасці чалавек у рэспубліканскай партыі. Паводле эксперта, гэта дапаможа ў прыняцці рашэнняў датычных Беларусі. Гэта можа датычыцца і новых абмежавальных мераў, у тым ліку санкцыяў. Гэта можа датычыцца і пытання стварэння міжнароднага трыбуналу па Беларусі і багата іншых пытань. Але самае галоўнае гэта тое, што кокус стварылі сапраўды аўтарытэтныя палітыкі, якія маюць палітычную волю, якія маюць палітычны ўплыў і якія раней ужо мелі справы з дыктатарамі кшталту Лукашэнкі. Агулам у Кангрэсе больш за 400 кокусаў, якія могуць датычыць здароўя, адукацыі, культуры, а таксама асобных краінаў. У Кангрэсе гэткіх групаў каля 50. Яны не абавязкова прысвечаныя праблемам дзяржаваў, але кокус па Беларусі створаны менавіта дзеля дапамогі. Візіт Ціханаўскай у Вашынгтон паўплываў на стварэнне групаў у палаце прадстаўнікоў і ў сенаце ЗША. Безумоўна, гэтая падтрымка была і раней. Яна адчувалася і ў дзярждэпартаменце, і ў Кангрэсе, у абедзвюх палатах, але цяпер гэта аформілася ў нешта доўгатэрміновае. Група падтрымкі Беларусі ўжо была створаная ў ніжняй палаце Кангрэсу ЗША 3 тыдні таму падчас візіту Святланы Ціханаўскай у ЗША. Тады кокус у палаце прадстаўнікоў стварылі 4 кангрэсмены. Разам гэтыя дзве суполкі могуць падтрымліваць больш заканадаўчых актаў датычных Беларусі, больш рашэнняў. Адным з іх могуць стаць санкцыі. Амерыканскае выданне CNN, спасылаючыся на крыніцу ў Кангрэсе, паведаміла, што ЗША могуць прадставіць санкцыйны спіс ужо 9 жніўня. Ніхто лепш за амерыканцаў не зможа ў гэтым разабрацца. Дзе хаваюць грошы ягоныя пасобнікі, каб калі ўводзяцца санкцыі, дакладна біць па тых, хто хавае свае грошы за мяжой. Санкцыі не вырашаюць праблемы. Але санкцыі гэта тое, што пасылае вельмі ясны сігнал людзям унутры лукашэнкаўскага рэжыму. Так рабіць нельга. Санкцыі могуць быць жорсткія, але патрэбна некалькі ўмоваў. Яны павінны біць па тым, што сапраўды істотна для рэжыму. І другое, яны павінны быць усеабдымнымі. Не павінна быць у іх лазеек. Гаворка пра выключэнне ў 4-м пакеце санкцыяў еўразвязу. Яны, напрыклад, дазваляюць Беларускалію, што трапіў пад санкцыі, карыстацца портам у літоўскай Клайпедзе яшчэ 1,5 года. Дазволены і экспарт некаторых відаў калійных угнаенняў у краіны еўразвязу. Сёлета ў чэрвені Вашынгтон аднавіў санкцыі, прыпыненыя 6 гадоў таму ў дачыненні 9 беларускіх прадпрыемстваў, а таксама пашырыў санкцыйны спіс беларускіх чыноўнікаў, ведамстваў і арганізацыяў. Яна Шэк, Белсат. За мінулыя сотні на літоўска-беларускай мяжы ніводнага мігранта не затрымалі. Літоўскія памежнікі з гуманітарных меркаванняў пусцілі ў краіну толькі жанчыну і дзіця. І амаль 250 мігрантаў прымусілі вярнуцца ў Беларусь. Чаму ж літоўскі бок раней не прыняў рашэнне не пускаць нелегалаў з тэрыторыі Беларусі? Это решение надо было согласовать не только внутри Литвы, но также и в Евросоюзе. И после этого были приняты решительные действия. Плюс, эти визиты в Багдад, они были, но пока там приняли решение, тоже заняло время. Адміністрацыя грамадзянскай авіяцыі Іраку паведаміла аб спыненні авіязносінаў з Менскам. Самалёты з Іраку ў Беларусь будуць лятаць, але пусты, выключна дзеля таго, каб іракцы на іх маглі вярнуцца ў сваю краіну. Да жыхароў Іраку па тэлеканале Аль-Джазіра звярнуўся і прэзідэнт Літвы. Тыя, хто абяцае лёгкі шлях у еўразвяз праз Беларусь, хлусяць, людзей падманваюць, зацягваюць у сеці, за гэта людзі яшчэ і грошы плацяць. За міраж еўразвязу, не трапляйцеся ў рукі гандляроў людзьмі. З пачатку года памежнікі затрымалі на літоўскай тэрыторыі больш за 4000 нелегалаў. За згоду добраахвотна пакінуць Літву ўрад краіны выказаў гатовасць плаціць кожнаму мігранту до 300 еўраў. Выплаты будуць здзяйсняцца наяўнымі, пры пасадцы на самалёт. Ці можна лічыць ужытыя захады перамогу Литвы над нелегальной миграцией? Результаты, они пока радуют, но я уверен, что
разного вида провокаций мы можем ожидать и в будущем, так что расслабиться ни в коем случае нельзя. Пра магчымасць правакацыяў з боку рэжыму Лукашэнкі кажа і беларускі палітолог. Калі дойдзе да нейкіх правакацыяў і, не дай бог, да смертэльных ахвяраў па аднаму ці па іншаму боку, гэта можа сапраўды прывесці да павышэння ўзроўня канфрантацыі, што яшчэ значна ускладніць сітуацыю персанальна самого Лукашенка нават у вачах Масквы. Бо, як мяркуе эксперт, гарачая канфрантацыя будзе азначаць не столькі канфлікт з Літвою, колькі канфлікт з НАТО. Вольга Старасціна, Белсат. Дзеянні, што парушаюць грамадскі парадак. Паводле гэткага крымінальнага артыкулу падазраюць палітзняволенага філосафа Уладзіміра Мацкевіча. 4 жніўня сілавікі правялі ператрусы ў метадолага на месцы жыхарства і на месцы рэгістрацыі, пасля чаго змясцілі яго ў менскі ізалятар часовага ўтрымання на Акрэсціна. Паводле адваката Дзмітрыя Лазавіка, які толькі учора змог трапіць да свайго падабароннага, фізічнага і псіхічнага гвалту супраць Уладзіміра Мацкевіча не чынілі, спецсродкаў не ўжывалі. Он достаточно уверенно себя чувствует в своей позиции. И в первую очередь, я думаю, что необходимо и в средствах массовой информации, и всюду делать акцент на том, что преследование в основном супруга происходит по причине его критики режиму. Той критики режиму, которую он проводил достаточно давно, аргументированно и убедительно. Основное, что мы можем сейчас, чем мы ему можем сейчас помочь, это, собственно, продолжать борьбу. Для журналістаў Белсату прыходзяць шматлікія сігналы, што актыўна вызваляюць месцы для зняволеных у берасцейскім ІЧУ. Гэтак асуджанага на 15 сотняў актывіста і праціўніка акумулятарнага заводу Олега Вялова перавялі з Берасця ў Драгічын. З ім вывезлі яшчэ каля 10 чалавек. Таксама цягам тыдня ў Берасці ладзяць аблавы на актывістаў. З раніцы з ператрусамі прыходзяць да шараговых удзельніц леташніх жаночых маршаў. Паводле праваабаронцы Рамана Кісляка, улады такім чынам рыхтуюцца да 9 жніўня, каб перадухіліць магчымыя протесты. У беларусаў стала менш спосабаў звяртацца да чыноўнікаў і патрабаваць развязання праблемаў. Гэтак на падставе рашэння Міністэрства інфармацыі заблакавалі сайт Petitions.by. На гэтай платформе ў адпаведнасці з законам аб зваротах грамадзянаў ствараліся петыцыі, пад імі падпісанты пакідалі свае звесткі, а чыноўнікі мусілі рэагаваць на гэтыя калектыўныя звароты. Пасля выбараў адміністратараў сайту некалькі разоў затрымлівалі, канфіскоўвалі тэхніку. Недаступнай для жыхароў Беларусі зрабілася і міжнародная платформа збору подпісаў пад петыцыямі Change.org. Увесь свет пробяжыць на знак салідарнасці з палітвязнямі, журналістамі, дактарамі, рабочымі. Онлайн-забег, а таксама і міжнародная дабрачынная акцыя «Марафон свабоды» працягнецца 10 дзён. Акцыю ініцыяваў Фонд спартовай салідарнасці. Сёння бягуць за дзеячаў культуры. Ёсць некалькі пакетаў удзелу ад бясплатнага да пакету за 100 еўраў з дадатковымі бонусамі. Удзельнікі атрымліваюць нумар і выбіраюцца на прабежку з уласным маршрутам. Дыстанцыя мусіць скласці 2334 метры. Лічба нагадвае пра артыкул 2334, паводле якога засудзілі больш за 30 тысяч мірных пратэстоўцаў. Сабраныя грошы пойдуць на падтрыманне рэпрэсаваных. Свята беларускай культуры, традыцыі, музыкі ды гісторыі на беларускай мове у Польшчы. Фестываль абуджаных тутака – гэта музычныя сустрэчы ўсіх беларусаў свету. Белсат, дарэчы, адзін з медыапартнёраў фэсту. Гэты новы фестываль тутака прымеркаваны для таго, каб сустракаліся і тут у Борыку, вядома, людзі, якія з Беларусі выехалі прымушаны апусціць сваю краіну, і тыя, якія тут прыязджалі апошніх 30 гадоў, дакладна, на фестываль Басовішча. Месца, так, перш за ўсё, месца асацыюецца з адным, так, з легендай. Адно слова, якое ще тлумачыць Басовішча, так, усі мы ведаем добры Барык, гарадок. І, чароўнае месца. Двухдзённы фэст тутака зладзілі ўпершыню на месцы фестывалю беларускай альтэрнатыўнай і рок-музыкі Басовішча, які рэгулярна ладзіўся на працягу 30 гадоў. Аднак тутака гэта фестываль з новай назваю, новай канцэпцыяй, адзначаюць арганізатары. Пасля першага дня нашага фестывалю мне здаецца, што гэты дзень вельмі класны. Нават тыя, якія там думалі раней, чаму ж такія музыкі, чаму ж такія артысты, гэта ўжо не Басовішча,
басовішча. Так менавіта гэта не басовішча, гэта па-іншаму. І мне здаецца, што гэтая ідэя, каб мяняць, ну, мы дасягнулі свае мэты. Вядоўца фэсту Валярына Кустава кажа, што першы дзень прайшоў пад знакам «Беларусь – гэта жанчына». Выступалі вядомыя мужчыны, але наймацнейшую энергетыку паводле яе неслі выканаўцы жанчыны. Гэта Маргарыта Ляўчук, Вераніка Круглова, Валерыя Дэле. Другі дзень – дзень драйву, актыўнасці і весялосці. Была попросту неймаверная атмасфера яднання, салідарнасці, беларускасці. І мне, як чалавеку, які мусіў пакінуць Беларусь і з'яўляецца вядоўцам фестывалю, было неймаверна цёпла і прыемна ад таго, што адбываецца. Столькі родных твараў, столькі цеплыні, абдымкаў, выдатная яркая музыка, літаратура. А потым фантастычны канцэрт да позняй ночы, нягледзячы на дажджлівае надвор'е. Я ніколі не ведаў, што ў маёй душы можа музыка і дзеянні на сцэне могуць вызваць такія абуджэнні і такія вялікія спачуванні, так, таму што я учора увечары, у мяне сляза была, ведаеце, бо калі гэта ўсё пяюць і малююць адразу, гэта ўсё, гэта цудоўна, гэта файна. Мы приехали вчера на фестиваль, конечно, очень феерично настроение, и самое главное то, что белорусы яднаются, и очень хочется поддержать белорусов, которые остались в Беларуси, и очень большое организаторам поддержки за то, что мы могли встретиться здесь, белорусы с Варшавы, Белостока, Гданьска. І ми разом. Живе Беларусь! Я тутака, мог сказаць кожны ўдзельнік фэсту, нават тыя, хто наведвалі яго онлайн. Катя Малей, Белсат.